Эпізод 1. Праз 2 тыдні пасля таго, як бальшавікі занялі Менск, запрацавала камісія рэвалюцыйнага трыбунала. Першае яе заданне – разгрузка турмаў. Шматлікіх вязняў, якія сядзелі за дробныя правіны, адразу ж адпусцілі. Некаторых выклікалі на допыты. Тут ужо камісія вырашала, каго пакінуць за кратамі, а каго вызваліць. У той жа час усе вязні, затрыманыя за сур'ёзныя справы, заставаліся пад вартай. Рэцыдзівістаў, якія сядзелі нават за нешта малазначнае, таксама не выпускалі. У канцылярыю выклікалі і Яся. Там ужо была сабраная групка з 10 зняволеных. Пад узмоцненым канвоем іх суправадзілі да будынкаў трыбунала, паблізу саборнай плошчы. Вязняў увялі ў вялікую пустую залу. Тут яны мусілі чакаць на вырашэнне сваіх спраў. На допыт іх выклікалі па адным. Яся ўзялі перад апошнім. Яго ўвялі ў пакой, дзе за 3 сталамі працавала некалькі людзей. Пры самым вялікім стале насупраць дзвярэй сядзелі 2 мужчыны і 1 жанчына. Апошняя была вельмі маладой, але брыдкай. «Ясь Нацевіч?» – спытаў старшыня камісіі. «Так». Чальцы камісіі пачалі праглядаць ягоныя дакументы са следчага аддзела. Задавалі шмат пытанняў. Ясь удаваў сабе наіўнага і разгубленага хлапчыну, цалкам нявіннага, які наогул мала ў чым разбіраецца. Разам з гэтым ён умудрыўся вельмі спрытна распавесці аб сваёй справе. Яго абвінавачвалі ў крадзяжы станка па вырабе муштукоў. Ясю ў віну абцяжарвалі ўцёкі з-пад арышту. Менавіта гэты пункт усё ускладняў. Плюсам для яго было тое, што яго ніколі не каралі ў судовым парадку. «Я не мог украсці той станок», – апраўдваўся Ясь. «Каб яго забраць, ды гэта трэба цэлы воз і некалькі чалавек». «У вас маглі быць хаўруснікі», – заўважыў старшыня. «Але ён мне зусім не патрэбны той станок», – прастадушна тлумачыў Ясь. «А калі б я яго і ўкраў, то ўжо не аддаў бы назад». «Так, але вы хацелі атрымаць узнагароду за яго вяртанне. Акрамя таго, калі вы не вінаваты, то чаму ўцяклі з-пад арышту?» «Бо мне хацелася есці і было вельмі журботна», – неяк па-дзіцячы абараняўся Ясь. «І мне не было за што сядзець». «Але следчы аддзел выставіў вам надзвычай адмоўную характарыстыку. Да таго ж вас затрымалі ў зладзейскім прытоне ў таварыстве прафесійных узломшчыкаў». «Я выпадкова туды зайшоў. Я шукаў кватэру, каб зняць». «Але ж вы маеце сваё жытло». «Я хацеў 1 пакой. Гэная кватэра для мяне і завялікая, і занадта дарагая». «Усё гэта выглядае на хітрыкі», – выказаўся адзін з чальцоў камісіі. Старшыня пераглядаў далучаныя ў канверце Ясевы рэчы, канфіскаваныя падчас затрымання. Там быў кашалёк з дакументамі, гадзіннік, срэбраны партсігар, троху грошай. Камісія зноў апусціла насы ў ягоныя паперы. У гэты момант у хлапечай галаве нарадзілася ідзея, якую ён пастанавіў зараз жа рэалізаваць. Так ён хацеў падкрэсліць сваю наіўнасць і сумленнасць. Паказаўшы пальцам на срэбраны партсігар, ён заўважыў: «Не разумею, чаму сярод маіх рэчаў знаходзіцца гэтая цыгарэтніца». «Як гэта не разумееце?» «Бо ніякай цыгарэтніцы ў мяне зроду ніколі не было. Я і не палю, навошта яна б мне здалася». «Але яна тут ясна значыцца ў спісе рэчаў, якія ў вас забралі пры обшуку», – прыўзняла бровы жанчына. «Мусіць, нешта паблыталі. Навошта мне чужая цыгарэтніца? Ну, калі трэба, то я магу і згадзіцца, хай будзе маёй, але я яе ў першы раз бачу». «Дык яна вам не належыць?» «Не». Старшыня нейкую хвіліну пра нешта раздумываў, пасля звярнуўся да канвою. «Выбедзьце яго. Давайце сюды наступнага». Чыноўнік назваў нечае прозвішча, калі Яся вывелі, то шапнуў свайму намесніку: «Трэба яго вызваляць. Відаць, што падурноце ўлез нейкую гісторыю. Нават хлусіць не ўмее. Узяць хоць бы гэты аповед пра цыгарэтніцу». «Слушна», – згадзіўся намеснік. «Выпішыце загад аб узвальненні Нацевіча», –
кінуў жанчыне старшыня. Позна ўвечары зняволеных адвялі ў турэмную канцылярыю. Там іх абшманалі і развялі па камерах. Я згадаў, якой будзе пастанова камісіі пасля сённяшняга разбору. Суседзям па камеры ён расказаў пра допыт ва ўсіх драбніцах, і амаль усе як адзін пагадзіліся, што Яся выпусцяць. Вязні пачалі нават рыхтаваць малявы, якія спадзяваліся перадаць праз Яся на волю. Назаўтра хлопец атрымаў запіскі нават з іншых камер. Прафесійныя злодзеі не спяшаліся высылаць весткі пра забы каго, аддаючы перавагу блатным. Прасіць фраераў у сур'ёзных справах яны асцерагаліся, бо не хацелі выкрыць свае яўкі і адрасы блізкіх. З 7-й камеры баран даслаў запіску на імя скупшчыка, якому наказваў, каб той аддаў Ясю належныя грошы за колішні тавар. Самаго Яся баран прасіў дапамагчы Паўлінцы, калі тая будзе ў патрэбе. Алік дагэтуль не атрымаў ад яе ніводнай вестачкі. Ён быў бадай адзіным блатным у Кічы, якому не адгукнулася каханка. Яму было прыкра. Да таго ж, жывучы нібыта ў камуне з іншымі блатнымі і разам з іншымі харчуючыся, ён нічога не мог прынесці ад сябе на супольны стол. А ўсе прытым ведалі, што ягоная маруха засталася на волі. Нягледзячы на гэта, ён нічога ў паўкі не прасіў, а даў наказ Ясю пра яе паклапаціцца. Ясь, атрымаўшы распараджэнне ад свайго ментара, толькі вылаяўся. Вось аблытала яго намёртва. Хлопец ведаў, што Паўлінка мае краму, што Алік пакінуў ёй шмат каштоўных рэчаў, таму быў шчыра абураны, што Паўлінка зусім не дапамагае Аліку ў турме. Блатныя ўмела схавалі запіскі ў Ясевым адзенні і чакалі, калі яго выпусцяць. Ясь атрымаў нават старое пасланне на волю Ігната Кулікоўскага, які застраліўся ў турэмным калідоры пасля няўдалых уцёкаў. Запіска была адрасаваная сястры Кулікоўскага Міле. Гаворка ў маляве ішла пра разлікі з супольнікамі і перакупшчыкамі. Яся выклікалі з камеры толькі пасля абеду. Разам з ім у канцылярыі знаходзіліся яшчэ 3 вязні. З усёй учарашняй партыі, якая складалася блізу з 20 чалавек, толькі іх пастанавілі адарыць свабодай. Пад наглядам усяго аднаго вартаўніка іх адправілі ў следчы аддзел. Там іхнія даныя ўнеслі ў кантрольныя фармуляры, зрабілі ім фатаграфіі з нумарамі на грудзях для следчых альбомах, взялі адбіткі пальцаў і, зарэгістрыруючы, адпусцілі. Ясь быў апошні. Яму аддалі канфіскаваныя рэчы. Там было ўсё, апрача партсігара. Пра яго нават ніхто і не заікнуўся. Хлопец выйшаў на вуліцу. Нейкі момант ён стаяў на ходніку і на ўсе грудзі дыхаў вольнасцю. Вечар быў цёмны і халодны. Мінакова амаль не было відаць. Ясь нібы асалавеў ад волі. Магчымасць пайсці куды хочаш прыгаломшыла яго. Хлопец разважаў, што яму цяпер рабіць. Спачатку ён меркаваў падацца ў трушчобу да Цыпы, на нізкі рынак, але падумаў, што найхутчэй нікога там не застане. А трэба было паразносіць малявы, зашытыя ў ягонай вопратцы. Ісці дадому яму не хацелася, бо было невядома, якая там у час ягонай адсутнасці запанавала сітуацыя. Ужо другі месяц ад Марусі Лобавай не было ні слыху, ні дыху. Пэўна, зрабілася вялікай камісаркай. На камуроўку было задалёка, а як жа хацелася есці. Яму ўспомнілася Мілка. Для яе ён меў акурат запіску ад брата, якога больш не было ў жывых. Мілка жыла адна і да таго ж зусім недалёка. Я засунуў рукі ў кішэні і спешна пашыбаваў уперад без паліто, калоцячыся ад холаду. Мілу ён застаў дома. Яна здзівілася ягонаму паяўленню, але і радасці не хавала. Пра смерць брата яна ўжо ведала. Яся, з якім пазнаёміліся раней, яна запомніла як вясёлага і добрага ігнатавага калегу. Нечаканы госць расказаў ёй пра спробу масавых уцёкаў з турмы, пра смерць яйнага брата і пра сваё вызваленне. Не забыўся запытацца ў дзяўчыны, як дае сабе рады. «Усё добра», — адказала Міла. «Пяку булкі і прадаю на вакзале.
Зарабляю нішто сабе. Ясь пачаў выпорваць за дзень запіскі. Іх было больш за дзесятак. Знайшоўшы кавалак паперы ад Кулікоўскага, аддаў яго дзяўчыне. З горам напалам яны расчыталі дробныя грымзолі, выпісаныя алоўкам. Перакупшчыкі і калегі былі вінныя Кулікоўскаму ладную суму грошай. Ясь паабяцаў Мілы дапамагчы спагнаць іх. Яны раіліся пра гэта, як раптам дзяўчына стукнула сабе ў лоб. «Мы тут тары-бары разводзім, а ты, пэўна, галодны?» «Ой, так, з 12-й гадзіны, пасля турэмнай баланды, макавай расінкі ў роце не было. Добра, зараз гатую вячэру. Але, можа, пераадзенешся? Пэўна, куслівых бландзінак набраўся ў вязніцы?» «Не, жывога срэбра не маю, неяк усцярогся. Нашая камера на дзіва была чыстая, але памыўся б з дарагой душой. Зараз усё будзе. Няма Ігната, то я ўжо табой займуся». Ясь крыху саромеўся, не хацеў рабіць ёй клопату, але калі сказаў дзяўчыне пра гэта, яна тупнула нагой. «Але ж мне гэта ў радасць, нічога не кажы, бо раззлуюся». Яна мігам наліла ў чыгун вады, запаліла ў пліце. Потым, дастаўшы з братавых рэчаў бялізную адзежу, сказала Ясю: «Я цяпер выскачу, куплю нешта на зуб, а ты, калі вада нагрэецца, бяры ды мыйся і пераапраніся, як слаўна, што ты завітаў». І выйшла. Кватэрка Мілы была невялікая, адзін пакойчык і кухня. Але жытло было чыстае і утульнае. Ясь пачуваўся тут добра. Адной з прычын, чаму ён сюды прыйшоў, а ўласна галоўнай прычынай, была думка пра Мілку як пра жанчыну. Яна падабалася яму заўсёды. Пасля больш як 2 месяцаў вымашанага цэлібату ў турме, адзін толькі выгляд кабеты змушаў ягонае сэрца біцца часцей. Ён ведаў, што Лобавай няма. З апошняй перадачы атрымаў ад яе запіску: «Я мушу ехаць у Маскву, пастараюся хутка вярнуцца». Гэта было адразу ж пасля ўваходу бальшавікоў у горад. З таго часу яна больш не азывалася. Калі вада нагрэлася, Ясь памыўся і ўбіраўся ва ўсё свежае. Мілы доўга не было. Хлопец нават пачаў хвалявацца. Шкадаваў, што дазволіў ёй выйсці адной, бо ноччу яна магла спаткаць нядобрыя прыгоды. Нарэшце пад акном пачуліся ейныя крокі. Яна вярнулася румяная, з скудлачанымі валасамі. «А што ж так доўга?» «Надта ж хацелася раздабыць крыху гарэлкі, ты ж столькі часу не піў. Трэба замачыць тваё вызваленне». «Ты мне болей да душы, чымся гарэлка», — адважыўся на шчырасць Ясь. «Хіба таму ты і прыйшоў?» «Не толькі таму». «Ясна. Кожны з вас прахвост. Адзін можа меней, другі болей. Ведаю у вас, як аблупленых, ад, што і казаць. Іншых-то я ганю ў каршэнь, як сабак шалудзівых. Але ты мне дык нават і падабаешся. Добра, што за нос вадзіць не спрабуеш. Памагай, жатва хутчэй будзе». Міла з заўважным задавальненнем кухарыла пры пліце. Для яе гэта была ўцеха, нешта новае ў жыццёвай манатоннасці. А яшчэ яна і сама была не супраць пазабавіцца са зграбным сімпатычным хлопцам. Ёй не хапала мужчынскай ласкі і пяшчотных дотыкаў. Дзяўчына жыла незалежна і ведала, што з Ясем не згубіць сваёй свабоды. Ён быў для яе добрым, надзейным сябрам. Але Мілка нават не спадзявалася, што ён стане ейным каханкам ці мужам. Яна раскусіла яго даўно і цудоўна ўсведамляла, што ў галаве ў хлопца яшчэ гуляе вецер. Першую ноч на волі Ясь правёў так, як ніколі не ўяўляў нават у марах. За ўсё ягонае жыццё гэта быў самы пікантны эратычны досвед. Магчыма таму, што яны зусім не саромеліся, не баяліся ніякіх наступстваў, іх не сковывала ні прытворства, ні нейкі разлік. Яны шчодра дарылі адзін аднаму свае пяшчоты, былі разняволеныя і адкрытыя. А гэта амаль не бывае ў нармальным жыцці.